Адукацыйная праграма «Ліцэй». Добрый дзень, шановное гаспадарства. Добрый дзень, шановныя слухачы радыёканала «Культура», мае ліцэісты. Я хочу на пачатку падзякаваць тых апантаных людзей, якія працуюць разам з намі і дасылаюць смс-кі. Адна з апошніх, дзе вельмі прыгожыя словы і дзе выказана было прыкладна наступнае. Надзвычай цікава, але не зусім пагаджаюся. Так давайте дамовімся, што мэта нашых сустрэч якраз на гэта і скіравана. Узгадайце самыя простыя беларускія прыказкі. Кожны кулік сваё балота хваляць. Дзе нарадзіўся, там і прыгадзіўся. І таму, безумоўна, калі чалавек нарадзіўся на Палессі, ён будзе прытрымлівацца перш за ўсё сваёй традыцыі, гэта норма і так трэба. Калі чалавек нарадзіўся на Віцебскім паазер'і, і так далей. Разумееце? Поэтому наша задача на сённяшні дзень, каб все-таки было цікава, каб мы паступова абуджалі інтарэс перш за ўсё моладзі да таго, пра што мы гаворым. Это значыць, да нашай роднай нацыянальнай духоўнай спадчыны. А тое, што тычыцца дыскусій, я з задавальненнем буду дыскутаваць, але можа быць, трошачкі надалей. Хацелася б спачатку выкласці нейкі курс у якасці лекцыі, а потым з вялікім задавальненнем запрасіць сюды да мікрафона некалькі чалавек і правесці некалькі, спецсемінараў на тую ці іншую тэму, якая выклікала больш за ўсё пытанняў. І это ўжо ў рэжыме семінара, дыялогу, полілогу, калі хочаце, можна было потым ужо больш так памяць это цеста культуры, і каб каравай атрымаўся шыкоўным, выказваючы розныя думкі, розныя меркаванні. Я чалавек абсалютна адкрыты да дыскусій, я да іншых меркаванняў, але заўсёды прашу сваіх апанентаў. Калі будзеце апанировать, калі ласка, апаніруйце маім метадам. Што маецца на ўвазе? Я заўсёды стороннік таго, каб перш чым выкласці нейкую тэзу, я прывожу 10 як мінімум аргументаў, 10 фактаў, на якія папіраюцца мае разважанні і заключэнні, або, так сказать, у плане логікі. І калі мой апанент будзе гаварыць тымі ж самымі фактамі, тымі ж самымі аргументамі, 10, хаця б 3, і тады я заўсёды задумаюся, нешта не дачытаў, нешта не дадумаў, нешта не ўгледзеў. І абавязкова трэба вучыцца дзякаваць адзін аднаму за гэтыя падказкі, таму што толькі тады, я заўсёды говорю пра гэта, калі ты пабудзеш у кожнай вёсцы, калі ты пасядзіш абсалютна з кожнай бабулі, і толькі пасля гэта ты можаш гаварыць, што ты хоць у нейкай ступені спецыяліст у галіне традыцыйнай культуры. Але ж вы разумееце, што на гэта не то, што аднаго, 10 жыццяў не хопіць. Поэтому з задавальненнем заўсёды буду, так сказать, сустракацца з прадстаўнікамі розных рэгіёнаў Беларусі, якія будуць расказваць пра цікавыя свае рэгіянальныя традыцыі. Поэтому, калі ласка, дасылайце смс-кі на кароткі нумар 1029, з задавальненнем буду іх чытаць, з задавальненнем будзем іх абмяркоўваць, толькі, выказвайцеся шчыра, выказвайце ад душы, каб это было бачна ваша зацікаўленасць у гэтай праблеме. І я буду шчыра удзячны вам за гэта. Другое. Сённяшняя наша сустрэча прысвечана, баюся, каб трохі не, як кажуць, не залішне, але мне думаецца самай фундаментальнай тэме беларускай народнай культуры. Той праблеме, на якой, фактычна на алгарытме якой пабудаваны абсалютна ўсе нашы календарна-абрадавыя, сямейна-абрадавыя практыкі. Таму хацелася б выказаць адно меркаванне, якое ніколі не будзе рэалізавана. І тым не менш хочацца. Хочацца, каб сёння каля радыё на гэтыя 40 хвілін заціхла ўся Беларусь. Каб яна прысела, паслухала, паразважала і панесла з сабой тое, што пачуе. Чаму? Таму што сёння мы будзем гаварыць пра самае незвычайнае, але самае знаёмае і зразумелае, пра закон рытуальнай перавернутасці ў нашай культуры. Я аб'ездзіў всю Беларусь, пабываў у ўсіх раённых цэнтрах. І самае першае, што я рабіў, калі трапляў у той ці іншы раённы цэнтр, я заходзіў у бліжэйшы гастраном. Як вы думаеце, з якой мэтай? А толькі дзеля аднаго, каб паглядзець, як ляжыць наш самы святы
предмет – это хлеб. Заходишь у мінскія крамы, падыходзіш да аддзела, дзе знаходзіцца там, нешта такое, выпечка мясцовая, і той самы хлеб. І ты бачыш, калі яго прывезлі, не выпякалі ў гэтым магазине, прывезлі недзе, так сказаць, хлебазавода цэнтралізавана, ён проста вывернуты з латачкоў і ляжыць абы-як. І толькі калі ты трапляеш у раённы цэнтр, у гастраном, ты бачыш, што мудрыя жаночыя рукі палажылі кожную буханачку так, як трэба. Вы нідзе не ўбачыце, каб хлеб ляжаў гарбушкай уніз, перавернутым. Таму што мая бабуля яшчэ гаварыла шмат гадоў назад, зайшоў у магазин, ляжыць апошняя буханачка хлеба перавернутая, не чапай, ідзі дадому, перажывеш, не нясі бяды ў сваю хату. Адкуль гэта беда у бохане хлеба? Нас жа здесь час вучылі, хлеб самае святое, і раптам вот такое непаразуменне. Ідзеш па Мінску на галоўным праспекце сталіцы, выходзіш каля гума з метро і бачыш самае-самае тое месца, дзе тусуецца сённяшняя моладзь. Хлопцы сустракаюцца з дзяўчатамі, в абавязковым парадку кветкі ў руках. Цудоўна, шыкоўна. Просто душа радуецца за тое, што да сённяшняга часу жыве гэта наша добрая традыцыя. Але калі ты бачыш, як хлопец уручыў букет кветак дзяўчыне, яна перавярнула гэтыя кветкі ўніз галавой. Ой, так і хочацца ўзяць гэту дзяўчыну з гэтым хлопцам за ногі, перавярнуць уніз галавой і патрымаць мінутку-другую, так сказаць, паглядзець на яе рэакцыю, ці камфортна ёй будзе ў гэтым выпадку. Я думаю, што не зусім. Так чаму мы так паступаем з тым, што радуе нашу душу, тым, што цешыць наша вока, з кветкамі? Ці правільна гэта? Колькасць прыкладаў можна прыводзіць бясконца. Вы рыхтуеце нейкае паведамленне, заўтра у вас адказны дзень, выступленне на канферэнцыі, да што угодна. Вот і засталося яшчэ гадзінка, вы закончыце свой даклад. А побач бегае малое. Конечно, яно ж не думае, што ў мамы заўтра канферэнцыі, яно жыве сённяшнім жыццём. І вы спрабуеце адагнаць гэтае малое рукой. Ёсць два варыянты, як можна адагнаць. Паглядзіце зараз на сваю далонь. Ёсць тыльны бок, называецца так, а ёсць тое, што бліжэй да вас. І разумееце, калі вы будзеце хоць адзін раз у жыцці па адным месцы прыкладзецеся да малога, так сказаць, тыльным бокам, лічыце, што на ўсё жыццё у вашы ўзаемаадносіны з дзіцем будуць балансаваць на грані непаразумення. Поэтому, адганяючы дзіця, гарніце бліжэй да сябе ўсё роўна. І тады ўсё жыццё у вас будзеце жыць у полі паразумення. Што за дзіўныя рэчы? Адкуль яны взяліся? Адкуль бярэцца тое, пра што я зараз гавару? Таму што прыкладаў такіх можна прыводзіць бясконцае мноства. Не будзем больш марнаваць часу. Возьмемся за справу. Я шкадую толькі пра адно, што зараз людзі, якія нас слухаюць, сядзяць каля рады, бо едуць у машыне і слухаюць, не маюць магчымасці бачыць тое, што я буду зараз маляваць. І тады я буду па максімуму маляваць і па максімуму прагаварваць тую сітуацыю, каб вы хоць у нейкай ступені разумелі, пра што будзе ісці гаворка. Закон рытуальнай перавернутасці, я часам жартую, адкрыў трошкі падвыпіўшы беларускі мужык, які ішоў пасля вяселля восенню дадому. Поўнач, яснае неба, зоры на небе, а пасярэдзіне беларускай вуліцы вясковай лужына. Ён падышоў да лужыны, глядзіць у яе і нічога не разумее. Я падкрэслю і нагадваю, падвыпіўшы мужик, поэтому з філасофіяй, так сказаць, з усведамленнем цяжкавата. Глядзіць у неба, там зоры, глядзіць пад ногі, там зоры. Матка свентая, што са мной здарылася, ці так сказаць, на якім свеце я? Это все правильно. Якраз тут і быў адкрыты закон рытуальнай перавернутасці. Але мы б хацелі гэты закон зразумець на цвярозую галаву, поэтому зойдзем зусім з іншага боку. І так, передо мной аркуш паперы чысты, я праводжу гарызантальную доўгую лінію і буду сцвярджаць, дапускаць, што гэта гарызонт зямлі, наша родная маці-зямелька. Раніцай з-за гарызонта выкацілася сонейка. З левага боку на гэтай лініі я пазначаю нешта такое круглае, што нагадвае сонца. І давайце цяпер на працягу сутак
стоячы ў нашай кропачцы, паспрабуем паназіраць заходам сонца па небасхіле. А цяпер глядзіце, сонца адносна нас. Мы ведаем на сённяшні дзень, што зямля круціцца вакол сонца, але калі мы стаім на зямлі, то мы думаем, што мы такія вялікія, што именно само свяціла круціцца вакол нас. Ну, няхай нашу душу пацешыць і такое. І так, сонца пойдзе злева направа і ў абед апынецца ў зеніце. Я разумею, уважлівы слухач тут же падправіць і скажа: Іванович, сонца ў зеніце бывае толькі один раз на год на купалле, але я хочу тут зрабіць, так сказать, філалагічны допуск, культуралагічны допуск. Давайте прымем за гэта тую найвышэйшую кропку, якім знаходіцца сонца кожны дзень, з доляй пэўнай дольнай умоўнасці. І так, сонца ў зеніце, на самай высокай кропачцы, і цяпер глядзіце, калі ласка. Вот оно, стрелочка ўверх да сонца, і я паціхеньку пачынаю, так сказать, падводзіць вас да таго, што становішча сонца ў зеніце было даўным-даўно вызначана адным шыкоўным жэстам, які да сённяшняга дня кожны з нас ведае, якім кожны карыстаецца даволі часта ў сваім жыцці. Але калі я на лекцыях прашу слухачоў паказаць гэты жэст, то практычна ніколі нічого не атрымлецца. Людзі тушуюцца і не разумеюць, якая ўзаемасувязь паміж сонцам у зеніце і тым жэстам. А цяпер, калі ласка, паспрабуйце сагнуць правую далонь вашу. Можна левую, это не важна, як у каго, якая рука, так сказать, больш такая дынамічная, актыўная. У мяне правая, я сціскаю правую далонь і вялікі палец уверх, угору да сонца. Той самы добра знаёмы сімвал жыцця. Памятаеце, мы 100 гадоў не бачыліся з вами, сустрэліся ў Мінску на плошчы, да ў любым месцы, так сказать, нашай Беларусі і не толькі. Першае пытанне: як жы вы? І мы пакуль што ні слова не сказалі адзін аднаму, а толькі паказалі вот гэты жэст. І ўсё стала зразумела. Дзякуй Богу, нармалёва. А цяпер пойдзем далей. Сонца дасягнула найвышэйшай кропкі, і дзень і паступова пачынае схіляцца да заката. І так, надыходзіць вечар, сонца даходзіць да лініі гарызонта, цямнее, і яно знікае за гарызонтам зямлі. Нашы продкі разважалі, а што, канешне, продкі, я маю на ўвазе не гагарынскія дзеці, якія абляцелі, так сказать, зямлю, які абляцеў зямлю і бачу, так сказать, разумеў, у чым, так сказать, існасць, а яны разважалі зусім па-іншаму. Што будзе сонцам уначы, ноччу, у тым свеце. І яны меркавалі, сонца перавярнулася і пайшло ў адваротным кірунку для таго, каб назаўтра узнікнуць практычна ў той самай кропачцы. Безумоўна, яно трошачкі зрушыць, але мы будзем дапускаць, што прыкладна ў той самай кропачцы. І цяпер паглядзіце, сонца перавярнулася і пайшло ў адваротным накірунку. Знак святла, знак добра, знак жыцця, вялікі палец угару. І мы берем і паціхеньку пераварочваем нашу далонь, і палец вялікі уніз. Успамінайце, і той самы старажытны Рым, і той ж самы Візантыю, і Европу, і нашу культуру. І, канешне, так сказать, той, хто больш-менш знаёмы з гісторыяй старажытнага Рыма, з войнамі, з прысудамі імператараў, яны тут жа ўзгадаюць смерць, да, так сказать, выносіцца прыгавор, смерць. И вот, оказывается, палец скіраваны да сонца, это знак, это символ жыцця, добра, светла. Тое, што перавернуто, схілена ўніз, это символ смерці. Цяпер паглядзіце, з левага боку у мяне два сонца намаляваны, побач адно з адным. І я перавожу зусім у іншую плоскасць гэтую сімволіку. А што калі ўзяць тое, што перад намі, гэта два заручальныя пярсцёнкі? А цяпер паглядзіце. Маладая пара заручылася ў храме, прыязджаюць дадому, і ім трэба заходзіць або ў хату, або ў сталоўку, рэстаран, у кафэ, дзе будзе вяселле, і яны павінны пайсці за першы ў сваім сямейным жыцці стол. Давайте паразважаем. А як правільна павінны пайсці маладыя за гэты святочны стол? Студэнты універсітэта культуры, другіх вышэйшых навучальных устаноў Мінскай, Беларусі
Десяткамі мне некалі, так сказать, прыносілі дыскі з відэазапісамі вяселляў. І там можна было бачыць усялякае. Калі маладыя заходзілі за святочны стол і па ходу сонца, што абсалютна правільна, і супраць сонца, што ёсць абсалютна неправільна. Чаму? Таму што давайце паглядзім. Яшчэ разочак. Калі за святочны, за вясельны стол маладыя заходзілі па ходу сонца, то узгадвайце, сярод тых, хто слухае зараз нас, ёсць людзі сталага ўзросту. Людзі, якія не раз заходзілі за памінальны, за жалобны стол. Узгадайце, якім шляхам вы пойдзеце. Мы слова смерць, памёршы былі табуіраванымі, закрытымі. Іх называць нельга было, так як і з Богом. Слова Бог таксама не трэба было ўжываць у сувет. Поэтому і тут мы говорили, закатілася ясная сонейка. А сонейка закатілася куды? У той свет, у адваротным накірунку. Поэтому запамінальны стол, тыя, хто быў на могілках і зараз прыйшлі садзіцца за жалобны стол, пойдуць супраць сонца. Яшчэ адзін прыклад прывяду, а потым ужо мы пачнем паступова, прыклад за прыкладам, так сказать, раскладваць закон рытуальнай перавернутасці ў храналагічнай паслядоўнасці. Мне пашчасціла, чакае далёкая дарога ў Бішкек, лечу на міжнародны сімпозіум. Рэйс самалёта не зусім удалы пасярод начы, але ў нашай сям'і, у нашай хаце ёсць завядзёнка, існуе традыцыя, якую ніхто ніколі, думаю, не парушыць. Што за традыцыя? Перад тым, як пераступіць парог роднай хаты, кожны з нас, у тым ліку я, абавязкова сядзе на табурэтачку. Мы прыседлі на хвіліначку, як я заўсёды кажу, уключылі камп'ютар, то есть свае мазгі актывізавалі і яшчэ раз перабралі. Гэта взяў, не забыўся. Все, камп'ютар можна выключаць, уставаць і збірацца ў далёкую дарогу. Табурэтка, на якой я сядзеў, як стаяла, так і будзе стаяць да часу майго вяртання назад. А ўстаючы з яе, я абавязкова скажу: захавай маё цепло, я абавязкова вярнуся. Я паляцеў у далёкую дарогу, праз 7 дзён прыляцеў у Мінск, вярнуўся, выходжу з зоны таможнага контроля, жонка з сынам чакаюць мяне ў 7 гадзін раніцы. Мы садзімся ў машыну, вяртаемся да хаты, і я па вачах жонкі разумею, што адбываецца і чаму ёй захацелася сустракаць мяне. Мы пераступілі парог хаты, і я бачу, пасярод прыхожай стаіць тая самая табурэтачка, накрытая сурвэтачкай. Для мяне гэта быў знак таго, што ніхто да гэтай табурэткі не дакрануўся. Я зноў прысеў на яе. Памятаеце біблейскі прынцып, усё вяртаецца на кругі свае. Так і я вярнуўся да той самай табурэтачкі. Я падзякаваў яе за тое, што яна захавала маё цепло, і табурэтка пайшла танчыць па хаце. А цяпер глядзіце, перавернем пласцінку. Перад далёкай дарогай у вечнасць, у той свет, прысеў, дакладней кажучы, прылёг памёршы чалавек. Труну паставілі на 2 або на 4 табурэткі. Прыйшоў час выносіць памёршага з хаты. 4 мужчын бяруць труну з нябожчыкам на рукі і паціху выносяць з хаты. Што адбудзецца з тымі табурэткамі, на якіх толькі што ляжала смерць? Я думаю, што большасць з тых, хто слухае нас, тут жа ўзгадалі. Табурэткі абавязкова трэба перавернуць, перакуліць, каб новая смерць з гэтай хаты не заняла месца. Бачыце, як все проста і разам з тым мудра. На сённяшнюю нашу сустрэчу я запрасіў некалькі чалавек у якасці памочнікаў, потому што трэба, забегаючы наперад зараз, праілюстраваць яшчэ адзін вельмі важны момант закона рытуальнай перавернутасці, і потым мы адпусцім людзей, каб займаліся сваёй справай, а самі будзем працягваць дэталёвую гаворку. Сёння на сустрэчу я прынёс з сабой рушнік. Рушнік адзін, хаця іх трэба, каб было 25, но калі б гэта быў тэлеэфір, прынёс бы все яшчэ 24 астатнія. У радыёэфіры прыношу адзін для таго толькі, каб прадэманстраваць адну вельмі важную, так сказаць, пазіцыю закона рытуальнай перавернутасці. Вы ўжо зразумелі, што ў нашым выпадку гаворка пойдзе пра 2 найбольш важныя рытуалы сямейна-родавай накіраванасці: радзіны, вяселля і пахавання. І ў кожным з гэтых рытуалаў выкарыстоўваўся рушнік.
А теперь я отступлю трошечки от микрофона и попрошу моих помощников дапамагчы мне проиллюстровать гэтую рэч. Мы зрабілі невялічкую рокіроўку, студыі падрыхтаваліся да далейшага запісу і працягваем. У маіх руках рушнік, в адзіным выпадку вясельны рушнік, і я працягваю. Прыехала дружына маладога, выкупілі невесту, і перад тым, як адпраўляць маладых да вянца, бацька зробіць выканае цікавы рытуал. Ён апаясвае сваю дачушку па поясу рушніком і тройчы па сонцу, бачыце зноў тое ж самае сонца, абводзіць яе вакол стала. Вот я зараз паспрабую гэта прадэманстраваць. Вот я апаясаў, так, і тройчы па сонцу абводжу вас вакол стала. Правёў. Все, дзякуй за дапамогу. Цяпер, у сувязі з тым, што я павінен трымацца мікрафона, мае два памочнікі будуць выконваць ролю бацькі і матулі, якія праводзяць маладых да вянца. Што рабілі? Перад дзвярыма маці з бацькам бралі рушнік, вот такі рушнік, загортвалі ў кожны канец па бохану хлеба, потому што два самастойныя жыцці адпраўляліся ў далёкую дарогу. Так, калі ласка, бацька у правую руку хлебушак, так, матулька ў левую. Ага. Да, трымайце. Ну, вот так, давайте. Теперь глядите сюда. Вы перекиньте в другую руку, а вот тут утворите арку, калі ласка. Вот. Итак, маці з бацькам утваралі арку, паглядзіце, скіраваную да сонца. Бачыце, як радуга, вясёлка на небе. Як падкову трэба правільна вешаць у хаце. І маладыя праходзілі пад гэтай аркай, не дакранаючыся да рушніка галавой. Это значыць, бацькі стаялі каля парога на выхадзе з хаты, і таму трэба было пакланіцца душам памёршых продкаў, якія сімвалізавалі сабой парог. А цяпер іншая сітуацыя. Я папрашу маіх памочнікаў адпусціць тыя рукі, якія трымалі рушнік пасярэдзіне, і хай рушнік, так, адпускайце, паглядзіце, што атрымалася з аркай, рушніком. Арка прагнулася ў другі бок. А цяпер узгадайце яшчэ адну сітуацыю. Дзе вы сутыкаліся з такой сітуацыяй? Канешне, на могілках. Труну з нябожчыкам апускаюць у магілу на двух рушніках. І ў гэтым выпадку, паглядзіце, рушнік, арка прагнулася ў другі бок, і мы яшчэ раз узгадваем. Ага, давайте яшчэ разочак. Сімвал палец угору, сімвал сонца ўгары, сімвал жыцця, добра угору, і тое ж сама арка ўгору, перевернутая рука уніз. Рушнік перевернуўся ўніз, і мы з вами гаворым пра тое, што мы знаходзімся ў прасторы памінальнага пахавальнага абраду. Я дзякую вас за дапамогу пакуль што. Все, можете быць пакуль што свабодны, дзякуй. Мы перабудавалі, так сказать, апаратуру, так як трэба, паставілі ўсё, і таму працягваем надалей. І так, яшчэ разочак. Прыехала дружына маладога, выкупілі невесту, і мы гатовы адправіць іх у далёкую жыццёвую дарогу, у ЗАГС, а потым да храма. І да вялікі жаль, асабліва ў гарадскім асяроддзі, мы сёння сутыкаемся з той сітуацыяй, што адразу пасля выкупа маладых выводзяць з хаты і гатовы пасадзіць у вясельны картэж. Я заўсёды кажу, людзі добрыя, давайте на хвіліначку, на секундачку прыпынімся і паразважаем. Мы адпраўляем маладых у далёкую жыццёвую дарогу. Што трэба зрабіць? Безумоўна, пасадзі за стол, прысесці на дарожку. Поэтому астатнія госці могуць і пастаяць на нагах, але маладыя абавязкова павінны прысесці. І цяпер глядзіце, маладыя ўсталі і пайшлі з хаты, выконваецца далей той рытуал, які мы паказвалі з рушнікамі, але пры гэтым давайте, забегаючы наперад, запомнім на будучае. Тыя месцы, на якіх сядзелі маладыя, умоўна кажучы, і ў хаце, і потым будуць сядзець у рэстаране, запомніце, калі ласка, ніхто не мае права нават дакрануцца да іх. Яны недатыкальныя, это толькі месцы маладых. Тое, што тычыцца аднаго рытуала, пра яго мы паговорым пазней, можа быць, на наступны раз. Я ведаю, мяне паправяць, што ёсць адзін момант, калі можна было б і трэба было прысесці. Да, але пра гэта трошачкі пазней. Но там садзіліся зусім іншыя людзі. А той, хто прысутнічае на вяселлі зараз, падкрэслюю, паўтараю, ні адзін чалавек не мае права прысесці. Я ўжо не адзін раз на сустрэчах, на лекцыях расказваў.
калі да мяне звярнуўся малады хлопец па дапамогу і сказаў: Іванович, ужо 5 гадоў пары, а няма дзяцей. І калі мы пачалі разбірацца, што да чаго, то аказалася, што вот пачалося вяселле, 2 гадзіны людзі пасядзелі за сталом, пайшлі танчыць. Усталі маладыя, таксама пайшлі танчыць. А шафер і шаферка, якія павінны былі пылінкі здзімаць, што называецца, з маладых, якія павінны былі нікога не падпускаць да іх, каб ніхто не прайшоў паміж імі, і так далей, то есть выканаў дзеянне, скіравана на разлучэнне маладых, яны ўзялі і селі на месцы маладых, то есть гэтым самым перакрылі долю маладых. І, это ж, разумееце, мозги трэба якія мець, каб зразумець, што за вясельным сталом это сакральнае святое месца, дакранацца да яго нельга. Яны селі, і гэтым самым той, хто быў функцыянальна прызначаны аберагаць маладых, тыя самыя людзі дапусцілі самую вялікую памылку у сваім, што называецца, вясельным рытуале. Ідзем далей. Тое, мы для паралелі, вы зразумелі, мы будзем пастаянна трымаць паралель аднаго рытуала, то есть пахавання і памінання, і рытуал вяселля. І сюды да вясельнага падключаем яшчэ і радзінны. Каб было зразумела, і пакрокава, як разгортваецца абрадавыя падзеі, так мы будзем ісці, рухацца і паступова праводзіць гэтую паралель. Ідзем далей. На сустрэчах у аўдыторыях, там, дзе прысутнічаюць мужчыны, частенька задаю пытанне. Звяртаюся. Скажыце, калі ласка, ці даводзілася хоць раз выносіць труну з нябожчыкам на руках? Многія кажуць, да, даводзілася. Некаторыя кажуць, не, толькі бачылі. Прымаецца адзін і другі варыянт. Тады задаю другое пытанне. Патлумачце, калі ласка, а чаму нябожчыка нясуць наперад нагамі? І, як правіла, пытанне патанае ў цішыні. Нашы мужчыны на гэта пытанне не адказваюць. І я далей пачынаю жартаваць, каб разрадка сітуацыі адбылася, і кажу, яны не адкажуць на гэта пытанне да таго часу, пакуль каго-небудзь з мужчын мы ў якасці разведчыка не закінем, па-добраму, канешне, у роддом. І тады, калі гэты мужчына, які пойдзе, так сказать, выконваць наша заданне, праз нейкі час выйдзе і скажа: да, я цяпер все зразумеў. Аказваецца, у гэты свет чалавек прыходзіць, нараджаецца галавой наперад, а у той свет нябожчыка выносяць нагамі наперад. Вот і все геніальнае, проста і зразумела. Тут у гэтым месцы хацеў бы прыпыніцца. Чаму? Таму што адна справа, калі мы будзем з вами расказваць пра традыцыю у яе залатым варыянце, у інварыянце, так сказать, я маю на ўвазе, калі сабраць у ўсёй Беларусі гэтыя рэгіянальныя варыянты і вывесці нешта адзінае, такога не будзе ў жыцці, але нам для філасофскага сэнсавання, для культуралагічнага аналіза нам патрэбны такія допускі. Так вот, гэта ўсё хочацца пераносіць у дзень сённяшні. І, безумоўна, мы ўжо не раз гаварылі, што хоць вясковае і гарадское жыццё шмат у чым адрозніваецца, але я настойваю на сваім. На сённяшні дзень 80% гаражан – это учарашнія вясковыя людзі. Поэтому яны цесна звязаны з гэтай культурай. І поэтому хочу звяртацца і да гаражан. Итак, яшчэ разочак. Нябожчыка ў той свет нясуць нагамі наперад. Ты выходзіш на вуліцы Мінска, Верхнедзвінска, Пінска, это я толькі для рыфмы, на самай справе абсалютна ў любым горадзе нашай Беларусі, маючы на ўвазе раённы цэнтр ці абласны, і ты літаральна праз некалькі хвілін убачыш дзіўную сітуацыю. Маладая матуля з каляскай. Зразумела, ў калясцы спіць малое дзіця. Я думаю, што многія ўжо здагадаліся пра тую памылку, якую дапускаюць нашы маладыя матулі. І матулька, не крыўдуйце, калі ласка, шаноўныя слухачы, за гэта слова. Я яго спецыяльна гавару для таго, каб трошачкі ўзрушыць гэтых маладых матулек, і каб яны падумалі пра тое, што робяць. Маладая матуля валачэ за сабой каляску, у якой спіць дзіця наперад нагамі. Падумайце, ці правільна яна робіць? Я думаю, што не.
У гэтым выпадку хацелася б узгадаць не зусім прыемнае. Сёння практычна вечарам, калі ты ўключыш тэлебачанне і паглядзець навіны, то толькі і чуеш тэракт і так далей. І паказваюць, што называецца бліжнім планам, тую бяду, якая здарылася ў тым ці іншым горадзе Европы або планеты. І паказваюць людзей, якія загінулі, і іх нясуць у карэту хуткай дапамогі. Закрываюць, твара не відно, але ты бачыш, што іх нясуць і кладуць нагамі наперад. Калі ж чалавек жывы, але цяжка паранены, яго будуць несці зусім па-іншаму. І так, гэты прынцып з нагамі ці галавой наперад, прынцып нараджэння і прынцып смерці працуе ва ўсіх краінах свету да сённяшняга часу. Поэтому яшчэ раз хочу прыпыніцца і акцэнтаваць увагу, каб нашы маладыя матулі, радыёслухачкі канала радыёкультура пачулі, зразумелі і падкарэкціравалі свае паводзіны. А цяпер ідзем далей. Я б хацеў прадоўжыць гаворку з таго рытуальнага моманту, які звязаны з пахаваннем. Але паперад патрэбна невялічкае адхіленне. Уявіце сабе такую сітуацыю. Мы з вамі прыходзім у госці да некага з нашых блізкіх. І калі гэта вясковая хата, там званкоў нема, дамафона нема, і поэтому в якасці дамафона дзверы і ваш кулак. І што мы з вами робім? Мы тройчы ціхенька пастукаем у дзверы. І так, мы стаім на парозе, зона паміж тым і гэтым светам, пагрукалі ў дзверы і чакаем рэакцыі адтуль. І калі нехта выходзіць, мы павіталіся, скажыце, ласка, ці вы прыйшлі, напрыклад, у госці, ці будзеце падаваць руку цераз парог? Безумоўна, не. А калі вы прыйшлі да суседкі папрасіць хлеба або нечага іншага, так здарылася, што не хапае. Ці будзе суседка перадаваць вам цераз парог хлеб? Не. Трэба абавязкова ці ёй пераступіць парог, ці вам. То есть аказацца ў адной і той жа прасторы. І тады паглядзіце. Мы тройчы пастукалі ў дзверы. Што за гэтым стаіць? А цяпер перанесемся ў абрад пахавання. Труну з нябожчыкам паднялі з табурэтак, выносяць з хаты. 4 мужчын. 2 мужчын пераступілі парог, 2 засталіся ў прасторы хаты. І раптам адбываецца нешта дзіўнае. Тыя 4 мужчын ціхенька, акуратненька апусцілі труну на парог. Тюк! Каб быў лёгкі грук. Яшчэ раз. І 3 раз апусцілі. І пасля гэтага лодка паплыла у вечнасць. Скажыце, ласка, калі мы прыходзім да суседа і тройчы пастукалі ў дзверы, і калі труну з нябожчыкам мужчына выносяць з хаты і апускаеце на парог, ці не тое ж самае дзеянне адбываецца? Канешне, тое ж самае. Парог – это зона продкаў. І таму мы пытаемся ў дазволу спачатку зоны продкаў, а потым рэакцыя гаспадароў. Так і тут, калі людзі, мужчыны выносілі труну з хаты, яны тройчы яе апусцілі на парог толькі з адной мэтаю – пастукаць у свет памёршых продкаў і гэтым самым сказаць: «Сустракайце наступнага прадстаўніка вашага роду». А цяпер пласцінку трэба перавярнуць. Там быў пахавальны абрад, тут мы пераносімся у вясельны абрад. Невеста прыходзіць у нашу хату для таго, каб прадоўжыць наш род. Скажыце, ласка, ці магла яна хоць нейкім чынам дакрануцца да парога зоны смерці?
невеста, зачаття, виношування, матуля, Мадонна ніяким чынам не магла кантактаваць з парогам. А сёння пасля лекцыі ў акадэміі кіравання я стаю, падыходзіць жанчына і кажа: Іван Іванович, разам з жаніхом пераступалі парог хаты, я зачапілася падалом плацця за парог і разорвала яе. Яго, то есть плацце. Што б это магло значыць? Я тихенько усміхнуўся і кажу: это значыць толькі адно. Вам задоўга да моманту нараджэння быў знак. Вы неправільна пераадолелі мяжу продкаў вашага будучага мужа. Фактычна ўжо зараз мужа, таму што вы вярнуліся ўжо мужам і жонкай. І таму вам быў знак, што падчас нараджэння з вамі адбудзецца тое ж самае, разарваны падол плацця, што і з вашым плаццем. Жанчына схапілася за галаву. Няўжо праўда? Я кажу: а не ўзгадаеце вы часам, як вы нарадзілі першае дзіця? Яна літаральна на некалькі хвіліначак заціхла, задумалася, а потым выстреліла адным словам: было кесарева сячэнне. Я б сказаў 3 словы, яна сказала кесарева. Вот бачыце, все сцвердзілася. І таму нашы мудрыя людзі рабілі все так, каб гэта не паўтарылася. І тады паглядзіце, калі ласка. Маці з бацькам сустракалі маладых перад парогам хаты хлебам з соллю, а ў гэты час бабуля, старэйшына роду па жаночай лініі, нешта цікавае шаманіла на парозе. Яна брала новенькі замок, яго куплялі спецыяльна для вяселля, адмыкала, открывала дужку замкла і клала на парозе, а порог і замок тут же застилала новеньким рушніком. І цяпер паглядзіце, мы паказвалі гэты фрагментик. Бацькі адпраўляюць маладых да вянца, загарнуўшы ў абодва канцы рушніка 2 боханы хлеба. Чаму 2? Таму што туды да ЗАГСа, да храма паехалі 2 самастойныя жыцці. Яны паехалі туды ў 2 машынах. А што з імі адбылося там? Яны сталі на адзін рушнік, і з гэтай секунды ім сказалі: вы непадзельнае цэлае, вы пара, і так ідзіце па жыцці. І таму назад ехалі в адной машыне, і бацькі сустракалі перад парогам хаты адным караваем, адным хлебам з соллю. Паглядзіце, якая дзіўная рэч. Не проста бохан хлеба, а здвоены атрыбут – хлеб, соль, але як адзінае цэлае. А ў гэты час бабуля рабіла сваю справу. І тады, калі маладыя, тройчы, пацалаваўшы, ні ў якім разе не кусаючы, бо это самы велізарны грэх, не ламаючы хлеб, да яго нельга было дакранацца, толькі пацалаваўшы, і все на гэтым яны адыходзілі на крок назад, бацькі расступаліся, утвараючы арку зноў-такі з гэтага рушніка, і маладыя праходзілі ў хату. Але, яшчэ разочак, нема жаніха і невесты, нема мужа і жонкі, ёсць сям'я, адзінае цэлае, і поэтому яны ўдвух не маглі пераступіць парог хаты. Во халера, так а як же так? Як тады трэба было это зрабіць? Аказваецца, вот тут, нідзе інш, а тут жаніх браў яе на рукі, і як адзінае цэлае яны пераступалі цераз парог хаты. Я заўсёды смяюся і жартую ў гэтай сітуацыі. Нашы сённяшнія хлопцы чулі звон. Пацягаць невесту трэба, даруйце за такія словы, з ЗАГСа валакуць, праз 7 мастоў цягнуць, а там, дзе трэба на самай справе перанесці, рук уже нема, то як шлёпнуць аб парог, перапаўзеш, нічога з табой не здарыцца. От так яны па жыцці і будуць ісці. Людзі добрыя, ну скажыце ж, хіба можна прыгажэйшы рытуал прыдумаць, як гэты? У нас сёння маладыя фотасесіі там і там, і там у нейкіх прыгожых мясцінках. А я заўсёды кажу, вот з чаго трэба распачынаць фотасесію, з таго, як ён узяў яе на рукі і пераносіць цераз родны бацькоўскі парог. Вот з чаго, вот ён самы першы фотаздымак. Ідзем далей. Жаніх перенёс невесту на руках. Ніхто
ніхто, шафер і шаферка, стрымлююць всіх астатніх, ніхто не мае права за імі тут жа рушыць, ніхто не мае права наступіць на той рушнік, на якім яны стаялі ў храме, і як бы на тую дарогу, па якой яны павінны будуць пайсці па жыцці. Бабуля тут жа схапіла рушнік, яго згарнула акуратненька, так сказать, скруціла, так як папірус, забрала той замок, закрыла дужку, замкнула яго і ціхенька прагаварыла самае свяшчэннае, самае сакральнае слово. Мне б вельмі хацелася, каб кожны з тых маладых, хто сёння будзе уступаць у шлюб, пачуць сваёй бабулі гэтыя словы. Услухайцеся ў іх паэзію. Як ніхто не разамкне гэты замок, так ніхто не разлучыць гэтую пару. Маладыя праходзілі ў хату, бабуля хавала замок і рушнік, і як толькі скончыцца вяселле, замок аддадуць бацькам маладых, ключ даруйце бацькам маладых, а замок, сімвал жанчыны, аддадуць бацькам невесты. Всё, да 50 за залатога вяселля. Наш час, на вялікі жаль, вычарпаны, і працяг разгляду закону рытуальнай перавернутасці будзе ў наступны чацвер. Усяго вам найлепшага, буду чакаць вашых водгукаў.